Тебе как детство две ложечки? Приятно просто сейчас вот, когда ухаживает. Ён памятае, колькі лыжак цукру сястра ў дзяцінстве любіла класці ў гарбату, яна ж запомніла брата з больш гусцейшай шавялюрай. Вось так родныя людзі выпадкова сустрэліся праз 20 гадоў. И было очень приятно, конечно, столько лет не виделись. Так атрымалася, што, страціўшы адзін аднаго брата з сястрой, жыццё звяло разам у гомельскім крызісным цэнтры. Сначала пришел брат за помощью, потом на следующий день пришла сестра. Они увидели друг друга, конечно, это были слезы, обнимались, плакали. Сестру никак не видел, столько лет и не видел, вот тут вот. Сразу узнали? Ну, а как же, я сидел там на диване, она зашла, я похудела очень. Алена ўсе гэтыя гады жыла ў Гомелі, Дзяніс працаваў у Расіі. У дзяцінстве іх выхоўвалі бабуля з дзедулем. Бацькі, як гэта часта бывае, захапіліся алкаголем, рассталіся і ад дзяцей адмовіліся. У самастойным жыцці родныя людзі неяк згубіліся, атрымалі прафесію, у кожнага свае справы ў розных гарадах і краінах. Работал там штукатур, маляр, плитчик, облицовщик, мозаичник, каменщик. Раз в 3 года мог приехать, раз в 2 года приехать. Ну, скучаю, приезжал. Мы не общались. У меня был человек, с которым я жила, он был нездоров, инвалид тоже был второй группы. И у него был нездоров отец. И я ухаживала и за ним, и за отцом. Ну, старалась как могла. Афіцыйна Алена замужам не была. Жанчына жыла без роспісу і без прапіскі. 2 грамадзянскія шлюбы шчаслівымі не назавеш. Першы муж памёр, другога пасадзілі ў турму. Яго былая жонка заявіла правы на кватэру і Алену прагнала. Жанчына пасялілася ў пад'ездзе, да ўсяго пагоршылася яшчэ і здароўе. Суседзі адвезлі Алену ў шпіталь. Адтуль яна трапіла да працаўнікоў Чырвонага крыжа. Накарміць, абагрэць, паставіць на ногі і даць другі шанс пачаць жыццё з чыстага ліста. Такі алгарытм працы крызіснага цэнтра. Дапамагаюць тут людзям, якія заблыталіся па жыцці, і не толькі мясцовым. Наведваюцца сюды і госці з-за мяжы. Прыязджалі з Украіны, Ірана і Кубы. На тое, каб падрыхтаваць патрэбныя дакументы, знайсці жыллё і працу, валанцёрам патрэбна не больш за 3 месяцы. Але пры неабходнасці госці могуць застацца і даўжэй. Комедию поставили. Дзянісу зараз падбіраюць прыдатнае месца з працай і домам. Спадабаўся вясковы варыянт. Хоча забраць з сабой і сястру, каб больш не расставацца.